У апошні дзень лета у офіс найстарэйшай беларускай экалагічнай арганізацыі прыйшлі сілавікі. Ператрус цягнуўся каля гадзіны, што шукалі, невядома. Стаўнікі міліцыі забралі толькі копіі некаторых дакументаў. З чым іх візіт звязаны, нам самім пакуль невядома. Затрымалі нашага супрацоўніка. Спадзяемся, хутка ён будзе на волі і вернецца да аховы дзікай прыроды. Паведаміў тэлеграм-канал арганізацыі, а яе дырэктар зазначыў, што ўсё добра. Па выніках ператрусу забралі толькі копіі дакументаў. Сапраўды, па беларускіх мерках гэта яшчэ добра. Дык чым жа так нашкодзіла арганізацыя ці птушкі ўладам Беларусі? Можа, сілавікі паблыталі і шукалі тэрарыстычную арганізацыю «Буслы ляцяць»? А можа, наогул буслы перад імі правініліся? А што тут дзіўна? Маюць экстрэмісцкую афарбоўку, дэмаграфію завалілі, бо дзяцей мала прыносяць. А яшчэ ў замежжы рэгулярна лётаюць. Можа, па інструкцыі якія. Видать, зиме варто поступать, окраить один российский политик. Никаких перелетов больше на север, пусть там на юге остаются, отстрелять все птицы. А то самолетом летать нельзя, а яны тут разлетались. Вось милиционеры и постановили разобраться. Птиц допрошу. С этого начал. Что птицы? Свистят. Саправды, одна шкода от этих птушек. Збіраюцца на несанкцыянаваныя зборышчы, нешта там крычаць, а раптам лозунгі якія. А яшчэ на помнікі правадыроў гадзяць, дабро калгаснае дзяўбуць. І вон нахабнікі на святое спакусіліся, на сцяг дзяржаўны напалі. А то і зусім экстрэмізм. Лета сокалы скінулі дохлага пацука проста каля дома ўраду, чым прадказалі беларускую рэвалюцыю. А вось інтэрнэт-карыстальнікі выказалі такую версію. Тут верабей вінаваты. Взял и клюнул таракана. Вот и нету великана. Кто таки таракан, стало вядома вясной минулого года. Это как в сказке какой-то, когда был туркан, таракан всесильный. Его боялись все зверы. А на самом деле, когда показали, что он таракан, его можно раздавить. Вот так же и у нас получается. Видать, и правда боятся, как не раздушили. Тому и почали зачищать экологичные организации. Пакуль у нас атрымоўваецца, як у тым мульціку, таракана ўсе баяцца. Але я веру, што знойдзецца такі верабей, які пераможа вусата. І ў нашым жыцці, як і ў казцы Чукоўска, будзе добры фінал. Дзмітрый Лупач, Белсат.